як мужик гусей дзяліў. Жыў адзін бедны мужик. Зіму сяк так перакідаўся, а прыйшла вясна, хоць зубы на паліцу кладзі. Адна гуска засталася, ды і тая худая. «Занясу, — кажа мужик жонцы, — я гэтую гуску пану. Можа, ён дасць за яе крыху жыта. А там лебеда вырасце, як-небудзь і перакідаемся да новага хлеба». Добра, — адказвае жонка, — нясі. Нам з гускі мала карысці, без хлеба і мяса не еда. Зарэзаў бедны мужик гуску, а скуп і прынёс да пана. «Што хочаш за яе?» – пытаецца пан. «Дорага з пана не возьму», – адказвае мужик. «Тасі гарцы з два жыта». Пан падумаў, гуска хоць і худая, але недарагая. «Ну, добра, – кажа, – куплю твою гуску, але падзялі ты яе на маю сям'ю». «А якая ў пана сям'я?» – пытаецца мужик. «Я, пані моя, два сынкі і дзве дачкі». Мужик падумаў і кажа: «Пан – галава сям'і, пану і выдзелім галаву. Пані – першая пасля пана асоба, ёй няхай шыйка будзе. Сынкі падрастуць трошкі, ды і пойдуць таптаць бацькоўскія дарожкі. Ім няхай будуць ножкі. А дочкам па крылу, каб хутчэй замуж з дому вылеталі». «А рэшту каму?» – пытаецца пан. «А рэшту мне, за тое, што падзяліў». «Ну ты хітры ж ты мужик!» – дзівіцца пан. «Удала падзяліў, нічога не скажаш». Аддаў пан мужику гуску і яшчэ мех жыта ў прыдачу. Ідзе мужик да хаты, пасвіствае. Даведаўся пра гэта яго сусед, багаты мужик. Схапіў ён пад пахі ажно 5 адкормленых гусак і да пана. «Вось, – кажа, засопшыся, – прынёс табе, панок, 5 гусак. Дай мне за іх 5 мяхоў жыта». Пан кажа: «Добра, дам табе 5 мяхоў жыта. Але падзялі ты гэтых гусак на 6 душ маёй сям'і». Дзяліў багаты мужик гусак, нічога не выходзіць. А тут якраз недалёка бедны мужик праходзіў. Пан паклікаў яго. «Падзялі ты гэтых гусак, – кажа, – на 6 душ маёй сям'і, бо твой сусед зусім бесталковый, не можа падзяліць 5 гусак на 6 душ». Падумаў бедны мужик і пытаецца ў пана: «Ці верыць пан у святую тройцу?» «А як жа ж?» – адказвае пан. «Хіба ж я не каталік?» «Ну, дык будзем дзяліць. Пан, пані і гуска – святая тройца. 2 панскія сынкі і гуска – яшчэ святая тройца. 2 панскія дачкі і гуска – трэцяя святая тройца. А я і 2 гускі таксама святая тройца». «Ну, бачыш, – кажа пан да багатага мужика, – як трэба дзяліць». Аддаў пан беднаму мужику 2 гускі, а багатага выгнаў вон. Вось так мужик і падзяліў гусак.